захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Тацяна Рамановна-Карпінская, удзельніца Вялікай айчыннай вайны, магілёўская падпольшчыца. У пачатку вайны Таня разам з маці Ольгай Мікалаіўнай удзельнічала ў ратаванні параненых чырвонаармейцаў, якія засталіся ў гарадскіх шпіталях. Восенню 1941 года яны ўступілі ў магілёўскае падполле. Дом Карпінскіх стаў явачнай кватэрай магілёўскіх падпольшчыкаў. Па начах Таня і Ольга Мікалаіўна друкавалі лістоўкі, дзе расказвалі пра падзеі на фронце, гераічную абарону Магілёва. Таксама яны заклікалі землякоў уступаць у партызанскія атрады і падпольныя групы. Па заданні падпольнай арганізацыі Таня працавала спачатку ў гарадской управе, а потым дыктарам нямецкай радыёстанцыі. Дзяўчына забяспечвала магілёўскіх падпольшчыкаў неабходнымі дакументамі і каштоўнымі разведданымі. У сакавіку 1943 года маці і дачка Карпінскія былі арыштаваны і загінулі ў фашысцкіх засценках. Месца іх пахавання невядома. Імёны Тані і Ольгі Мікалаіўны увекавечаны на мемарыяльных дошках комплексу Лупалаўскі лагер смерці. На будынку Магілёўскай сярэдняй школы нумар 1, дзе вучылася Тацяна Рамановна-Карпінская, устаноўлена мемарыяльная дошка. Яе імя носіць завулак у Магілёве. У абласным цэнтры праводзіцца турнір мемарыял Тані Карпінскай па настольным тэнісе. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.